Дорогие браты и сестры, 27 красавіка касцёл успамінае такога святога Джузепа Маскаці, які нарадзіўся ў 1880 годзе ў Беневента у Італіі. Быў вельмі здольным юнаком. Ад дзяцінства яго пацягвала любоў да Хрыста. Ужо будучы студэнтам медычнага факультэта ў Неапалі, ён вызнаваў сваю веру кожны дзень, прыступаючы да святой камуніі, нягледзячы на тое, што прафесара у той час у тым універсітэце, які яго навучалі, былі сусветнай славы, але былі атэістамі. Але гэта не паменшыла веры Джузепа, а наадварот яе паглыбіла. У чым варта паглядзець на гэтага святога чалавека? Тым, што ён мог спалучыць такую прафесію з любоўю да блізкага, да канца. За сваю працу ніколі не браў платы, задавольваўся тым, што толькі атрымаў заработную плату кожны месяц і абслугоўваў усіх аднолькава, як бедных, так і багатых. Казаў да сваіх сясцёр і свайго медычнага персаналу, што мы вельмі шчаслівыя як лекары, бо маем справу не толькі з целам, але і з душою чалавека. Яна з'яўляецца бессмяротнай, і мы дапамагаем яе збавіць. Часам, казаў, многа нешчаслівых злачынцаў пападае ў шпіталі толькі з волі Божай, бо Бог не хоча іхняй пагібелі, але хоча, каб яны збавіліся. І ў гэтым ён прамаўляе сёння да нас, каб мы таксама бачылі сваю працу, якую выконваем як людзі свецкія, не толькі якім-то нудным заняткам, але місіяй, данай нам паводле волі Бога. У сваіх нататніках ён пісаў, што міласэрнасць Божая агарняе кожнага чалавека, і любоў, з якой мы адносімся да кожнага пацыента, гэта любоў, з якой мы аддаём удзячнасць самому Хрысту. Сёння таксама ў касцёле дамініканскім Джазунова можна назіраць алтар святога Джузепа Маскаці, у якім знаходзяцца яго рэліквіі, і на барэльефе, дзе ён зроблены перад гэтым алтаром, можна нават усціскаць яго руку. І сотні тысячы людзей прыходзяць туды і моляцца да святога і вераць аб тым, што калі ён на зямлі дапамагаў у такіх справах, то тым болей зробіць гэта яшчэ лепей перад тронам Божым. Святы Джузепа Маскаці з'яўляецца апекуном патолага-анатамаў. Усё жыццё сваё прысвяціў службе і сваю прафесію успрымаў як місію, даную ад Пана Бога. Пагэтаму і мы, звяртаючыся да гэтага святога, асабліва атрымоўваем патрэбныя ласкі зразумець сваё пакліканне не як існаванне да некага цяжкага існавання, але перадусім як нясенне любові тым, хто яе патрабуе і хто не можа зразумець у сённяшнім свеце, поўным крызісаў, што Бог менавіта дае нам тую місію, з якой мы можам справіцца і на якой мы можам дзяліцца ягонымі дарамі. Людзей хварэючых прафесар заахвочваў да веры ў Бога, тых, хто адышоў ад Бога і не верыў у яго моц, ён прасіў, каб яны звярнуліся да яго. Аднойчы, калі падчас выкладаў прафесару Б'янчы стала дрэнна, ён пачаў паміраць, ён падышоў перад усёй аўдыторыяй да яго і дапамог яму ўзбудзіць шчыры жаль за грахі да таго, як прыбыў святар. Захочу вас да прагляду вельмі добрага фільму аб гэтым святым, который называецца
Джузеппе Маскаті «Исцеляющая любовь».